пакуль ніхто не подцянецца. Пагавару крышачку пра ірванае надвор'е. Як з'явіцца, скажем, чалавек хотя б 3-5, тому что на такую тематику это уже не кепска, буду працягваць уже пра нашы беларускія тэмы. Ну, як бачыце, на дадзены момант я ажно в тоненькім, але шведры, тому что похолодало в Ереване. Вот так вот резко стало днем плюс 25 с 38, а вечером, ночью до 18-17 опускается температура. Ну и ветерок, и треба признать, поэтому крышечку приходится апранаться. Зато насамрэч это больш звычная температура для мяне, як паўночнага чалавека, і мне комфортней. Хотя тыя, хто тут жывуць даўжэй і мясцовыя, ну, яны ўжо мерзнуць. Часам вечарамі нават цёплыя шведры, хто нават і лёгенькія ветроўкі апранае. Ну што, чамусьці наогул бачу людзей няма. Паказаць, што ли, у якім месцы я здымаю, можа гэта прыцягне крыху гледачоў. Это вось станция метро. Я по шчырасці не ведаю, як она называется. О, першы чалавек. Вітаю, спадарства. Вітаю ще раз. Ладно, будем говорить нават с одним пакуль чалавекам, тому что час ідзе, убачили мяне, спужаліся, уцеклі. Што ж, ладно, буду арыентавацца на тых, хто будзе глядзець гэты стрым з запісу. Ну, па-першае, хто будзе глядзець, буду ўдзячны, калі максімальна падзеліцеся гэтым стрымам, з пасылкай на стрым, каб людзі змаглі паглядзець. Па-другое, ставьте падабайкі, каменты. Ну і хто раптам, дзякую, адразу сказаў, ставьте падабайкі, падабайка. Прямо як фантастыка. Дык вось, мой канал беларускамоўны, таму, само сабой, я буду гутарыць па-беларуску. Зваць мяне Зук Зміцер. В Батуме мяне ведалі як Віхор. Так, важна яшчэ одну штуку дадаць, а то ж ко мне расейцы любяць прыходзіць у стрым. Так вось, калі раптам хто пачне што-то там пісаць пра беларускую мову кепская, альбо крычаць слава России, гэтыя людзі будуць забанены адразу. Я прям не пашкадую часу, час стрыма это зрабіць. Ну и фантастика, аж 5 человек в будний день, 16, ну, спадарства, значит, поехали. Так, и еще одна добавка. Комменты я почитаю, коли все скажу, что хотел, чтобы просто стрим не был рваный. Итак, поехали. Все вы, конечно, ведаете, что учора были вызволены 52 палітвязні. Беларусаў конкретно з іх 38. Для мяне гэта адметна яшчэ і тым, што два з вызваленых людзей гэта мае асабістыя блізкія знаёмыя. Не скажу, што сябры, хаця спраў мы малі з імі вельмі шмат. Ну, не сябры таму, што мы ідэалагічна вельмі розныя. Але пры гэтым вельмі шмат спраў было зроблена з імі. Гэта Мікола Дзядок і Сергей Спарыш. Уже паглядзеў, як яны і на прэс-канферэнцыі былі учора, і яны выглядаюць, як мінімум, тым, як гавораць, вельмі па-жывому. Але гледзячы на іх знешне, я скажу, што я з цяжкасцю іх адразу пазнаў. Мікола Дзядок, ён наогул выглядае як чалавек, які просто скура обтянутая, кости обтянутые скурой. Он и так был маленький. Перший раз, когда я его бачу, мне как раз здивило, что я не ведаю. Ну, 1,60 м, может, он есть ростом. И так неплотный. А тут просто человек вымотанный на нет. Это по ему бачно.
А пазаўчора быў залёт масавы расійскіх дронаў у Польшчу. І от сидзіш і думаеш, а ці супадзенне, што прям адзін дзень такая падзея, другі дзень такая падзея. Ну і важна яшчэ дадаць, што перакрыццё Польшай мяжы беларускай цалкам, уключаючы грузавыя чыгуначныя перавозкі, чаго раней в такой прапорцыі не было на маёй памяці. Былі пагрозы так зрабіць, но менавіта перакрыцця не было. І вось што ж гэта было. З аднаго боку, я радую, што выпусцілі людзей, што выпусцілі маіх асабістых знаёмых. Яны адсидзелі па 5 гадоў, і пра кожнага з іх я магу даволі багата расказаць і маю да іх пры ўсёй розніцы ідэалагічнай з імі маю вялікую павагу, таму што гэтыя людзі гэтак жа, як і я, любяць Беларусь і хочуць яе бачыць свабоднай, самастойнай, незалежнай дзяржавай. Гэта, як бы там ні было, важна. Каменты бачу, што пішуць. Дзякуй, дзякуй. Вот нават 15 чалавек. Адкажу на іх пасля таго, як все свае думкі выкажу. І якія ж у мяне думкі навівае гэты выпуск людзей? Ну, па-першае, фактычна, калі вдумацца, ім замянілі адно пакаранне на другое. Турэмнае зняволенне замянілі на дэпартацыю. Так, канешне, людзі будуць жыць фармальна вольнымі, але уявіце, што проста не захавалась наша супольнасць, беларуская такой, якой яна зараз є, і яны былі б як тыя ж расейцы, без якой-то падтрымкі і дапамогі. Людзі былі б кінутыя проста на выжыванне. І явна ім было б абсалютна ні да чаго-то, акрамя як дзе взяць грошы на жыццё. Шчасце, што у нас пасля 20-го года далёка не так. Мы не рассмактались. І з аднаго боку, это класна. З другога боку, калі вдумацца, гэта ўжо менавіта другі, нумар 2 такое вызваленне палітвязняў з дэпартацыі. І это выглядае, што мы сталі на шлях, на якім было некалі ГДР. Там, калі хто не ведае, прям канвеер быў зладжаны. Людзей адных вызвалялі за якія-то плюшкі, другіх арыштоўвалі на іх месцы. І вось сёння зноў жа навіна. Вчора выпусцілі 52, сёння ўжо 9 новых людзей прызналі палітвязнямі. І тут узнікае пытанне, а за сколькі часу будзе адноўлена лічба да той, якой яна была да выпуску 52 чалавек? Я так к чему веду? Не к тому, что кепска, что кого-то вызвалілі. Трэба гэтым займацца, трэба радавацца, калі хтосьці выйшаў. Але трэба не забываць, што не палітвязні асноўная наша праблема, а той, хто кіруе так, што гэтыя палітвязні є і што яны з'яўляюцца. Чалавек з сінімі пальцамі. Да, какая-то группа нашей оппозиции, ну, неправильно. Все ж теперь это не так оппозиция, як нас, белорусов в эмиграции. Основной задачей, конечно, зробіць вызваленне палітвязняў, іх падтрымку, і это правильно, гэта важно. Але нам трэба не забываць і пра іншыя накірункі працы. Што я маю на ўвазе? Па-першае, нам трэба падтрымліваць адзін аднаго. Працаваць над то, чтобы мы не рассмактались, чтобы наша культура захавалась, и чтобы мы захавали нашу идентичность. Чтобы мы не забывались в эмиграции свою мову. И тыя, хто выехаў з дзецьмі, вучылі сваіх дзяцей таксама беларускай культуры, беларускай мове. Каб рана ці позна, нават калі хтосьці не захоча вярнуцца, то мог заставацца часткай дыяспары і ўжо в іншых краінах, як мы, дарэчы, зараз і робім, працаваць на то, каб Беларусь станавілась лепш
каб лепш шло супрацоўніцтва з іншымі краінамі. Ну і мяне выклікае пытанне наконт, чаму ж прам на наступны дзень вызвалілі палітвязняў пасля залёту расійскіх дронаў у Польшчу. Асабіста я это ўспрымаю як адзін з спосабаў пераключыць павестку на штосьці іншае важнае. І глядзіце, калі пазаўчора дакладней, гаварылі пра дроны, абмяркоўвалі, то сёння пра гэта ў беларускім сегменце інтэрнэта фактычна 0 інфы. Зараз все гавораць толькі пра людзей, якіх вызвалілі. И то, что это здарылось, скажем, не перед залетом дронов, не праз сколькі-то дзён, ці хаця б тыдзень пасля этого, а менавіта на заўтра выглядае так, што прям гэта не супадзенне. Ну, в маём разуменні, конечно. Разуменні звычайныя блогеры, не палітолог, не эксперт, звычайны беларускі актывіст. Ну і наконт залёту дронаў. Куча версій, што гэта было, але наколькі я ведаю ад людзей, якія в том же палку Каліноўскага воевали, не буду рассказывать хто што, але в асноўным это не напрамую, у мяне простых контактаў няма. Я просто людзі, якія маюць гэтыя контакты, а я з імі. І вось, щоб зрабіць такую аперацыю, щоб запусціць дроны ў патрэбным накірунку, даць координаты, это не робіцца за 1 і нават 2 дні, часцей за ўсё. Поэтому это выглядае, што акцыя была планаваная і акцыя прям як паветка. А тут, як я ўжо казаў у іншых стрымах, хаця в стрымах, можа, і не казаў, пісаў у публікацыях, што в хостеле, в якім я зараз абітаю, дэзерцір расійскі працуе, які-ніякі, але афіцер, па яго словах. І вось ён выдаў яшчэ одну версію, навошта быў запуск дронаў у Польшчу. Я думаў, што гэта выведка боем, фактычна, щоб праверыць, дзе знаходзіцца якая ПВО і як она будзе рэагаваць, польская і іх саюзнікаў па НАТО. Але чалавек выдаў мне іншую версію, што насамрэч гэта залёт для таго, каб менш пастаўлялі ПВО в Украіну. І не таму, щоб запугаць, што будете пастаўляць, мы вам зробім Кузькіну мать. Не, просто показать, что к вам тоже может прилететь, и коли у вас не будет чем обороняться, вы все отдасте, то Кузькина мать к вам прилетит, и у вас будет. Ну, выглядае, что, хутчэй за ўсё, абедзве гэтай версіі маюць права на жыццё. І я б нават сказаў, што абедзве задачы, хутчэй за ўсё, і малі месца. Тут варта ўзгадаць, колькі залетала проста ў Беларусь беспілотнікаў, падала, як упаў в Менску недалёка ад Лукашэнкаўскага дварца. Тут варта ўзгадаць, што нават ракеты ў свой час залеталі ў Польшу, хоць паспрабавалі даказаць, што это зенітная ракета украінская, але нават калі гэта было так, то тады ракета залетела, забіла 2 польскіх фермераў пару гадоў назад, ці год где-то каля этого. Ну і она ж залетела не таму, што просто нефиг было рабіць, нават, предположим, что это украінцы, яны взяли, пустили ракету, и она доганяла ракету расійскую. Поляки ніяк тады не отреагировали, на жаль. Были залеты в Молдову, были залеты в Румынию. Притом в Румынию залеты были неодноразовые в районе Дуная. Гэта, хутчэй за ўсё, правокации, якія і разведку собой уяўлялі, і намёк, што трэба маць сваё ПВО, не аддавайце ўсё. І такія правокацыі, на мой розум, будуць працягвацца.
Ну, наконт палітвязняў, я думаю, што є рэзон мне крышачку расказаць пра тых людзей, каго я ведаю асабіста з вызваленых. Гэта Мікола Дзядок і Сергей Спарыш. Затрымалі абодвух в 2020 годзе. Людзі сябе паказалі, я скажу, што вельмі смелымі і людзьмі, якія гатовыя рабіць то, што ім пакажа, што гэта важна. Напрыклад, той жа самы Сергей Спарыш. Яго, дарэчы, затрымалі до таго, як пачаўся масавы хапун перадвыбарчы і потым падчас пратэстаў. Яго затрымалі 11 ліпеня. В прынцыпе, што ён рабіў? Для нармальнай свабоднай краіны ён абсолютна нічога кепска не рабіў. Ён проста сидзеў дома і в самых розных соцсетках, той же Facebook, той же YouTube. Ну, я не сачыў за тым, якія яшчэ былі соцсеткі, ну явна яшчэ, мабыць, дзесьці. Выкладаў проста агітацыю, як важна прыйсці на выбары, як важна адзначыць свае бюллетені і як важна потым адправіць в той же самы голас гэтыя бюллетені. Адным словам, просто вёў нармальную перадвыбарчую дзейнасць, агітацыю, нічого больш. Варта адзначыць, што ён быў ледзь не адзіным на той момант чалавекам, которому, калі я, чытаючы яго допіс, пісаў, што трэба зрабіць гэта ж і па-беларуску, ну таму што мы ж все ж беларусы і павестка наша беларуская. Ён літаральна за пару гадзін заўжды рабіў, што быў допіс і па-расейску, і па-беларуску. За што яму крэпкая павага ад мяне. Пры тым, што ён сацыяліст. Пры нашых сустрэчах ён вельмі часта в розных аспектах захапляўся Леніным і яго цытіраваў. Ну, што ж, прыкіньце, нават такія людзі былі і ёсць супраць Лукашэнкі. Гэта партыя Грамада. І ён адзін з немногіх, які гатоў быў на ўзаемнай аснове зрабіць распаўсюд інфы пра нашыя каналы. У мяне быў і лагатипчик яго канала, як цікавы, пазначаны ў Ютубе, а ён зрабіў тое самае з маім каналам, што і подписчикаў мне было прынесло ў свой час, і праглядаў. Поэтому чалавек, з якім мне было прыемна супрацоўнічаць і карысна. І вельмі спадзяюсь, што як-то мы сможам в гэтым плане і далей пасупрацоўнічаць. Наконт Міколы Дзядка, гледзячы на фотку на аватарцы гэтага ролика, вы можете задацца пытаннем: ой, а калі гэта зроблена? А ты што, і павука ведаеш? Ну, мы пазнаёміліся асабіста са Спарышам і Дзядком, менавіта дамовіўшись паўдзельнічаць у стрыме Сергея Павука. Андрэя Павука, ой, прабачце. Наконт таго ведаю, ну так, ведаю асабіста і жонку яго, але я ўпэўнены, што такіх у яго людзей так, як было багата, ён наврад ці нават памятае, хто я такі. Але сам факт є. Наконт Міколы Дзядка, я скажу, што гэта упарты, разумны і шалёна смелы чалавек. Ведаеце, мала хто в курсе, што ён в момант выбараў у Беларусі і пачатку пратэстаў атрымаў студэнцкую візу, паступіў на чарговую вышэйшую адукацыю ў Польшчу і знаходзіўся ў Польшы. Ён, у прынцыпе, мог нікуды не ехаць, заставацца ў бяспечным месцы і рабіць адтуль і агітацыю, і все, што хацеў. У прынцыпе, все тое, што потым рабіў у Беларусі. Але вось ён вырашыў, што кагосьці на штосьці агітаваць, заклікаць, калі сам знаходзіцца ў бяспечным месцы, ён права не мае. І ён вярнуўся ў Беларусь. Так, ён не хадзіў на пратэсты, таму што ў яго на той момант была умоўная судзімасць, таму што калі яго выпусцілі з мінулага тэрміна, яго справакаваў сусед алкаш на
маленькую бойку, и его обвинаватели, что ён перавысіў неабходную абарону. Ну, гісторыя вельмі цьмяная, і я б сказаў, што ведаючы рост Міколы Дзядка, гэта трэба мець вельмі моцную фантазію, щоб уявіць, што ён перавысіў неабходную абарону. Да, ён, конечно, фізічна крэпкі чалавек. Є такі Майкл Замбідес, які таксама 1,60 м, але это адзін з лепшых у свой час байцоў версіі баёў без правіл К1. Згодзін, да, нават такі чалавек можа натыркаць вельмі неслаба нашмат мацнейшым людзям. Але гэта ж не значыць, што прям ён кінецца і так будзе штосьці рабіць. Поэтому я думаю, што умоўны тэрмін яму тады быў прыцягнуты за вушы. Ну і чалавек быў справакаваны. Але за гэта на пратэсты ён не хадзіў. Але вёў агітацыю, вучыў людзей метадам супрацьдзеяння тым самым сілавікам. І, што важна, ён вучыў, як сябе падтрымліваць псіхалагічна. Варта прызнаць, што то, што я смог пратрымацца і не нажыць сабе чого-нибудь псіхіятрычнага, а выехаў я з Беларусі весной 23-го года, то есть я доўга быў у Беларусі, калі там уже быў увесь трэш. Ну, я магу сказаць, гэта дзякуючы в тым ліку парадам Міколы Дзядка. Па гэтаму, ну, чалавек вельмі варты павагі. Хотя, конечно, его риторика, калі ён сейчас даваў інтэрв'ю, меня здзіўляе. Здзіўляе менавіта тым, што ён-то анархіст. Анархісты — это людзі, якія як такавую дзяржаву ўспрымаюць кепска. Але столькі пахвал Трампу, польскаму боку, літоўскаму. Ну, от анархіста это просто пачуць вот такое нечаканае. Для мяне гэта пакуль крышачку незвычна такое бачыць. Ён затрыманы, дарэчы, быў у лістападзе месяцы дзядок, то есть ён умудраўся, ведаючы, што яго хавалі, знаходзіцца вельмі доўга ў Беларусі, і умудраўся пазбягаць затрымання. Затрымалі яго паказова зверскі, як, дарэчы, і Сергея Спарыша. Сергея Спарыша валаклі просто в тым, в чым ён быў, а ён тады на той момант уже быў хворы ковідам. Яго валаклі з 2-го альбо 3-го паверха, не памятаю, на якім ён жыў, просто за ногі па прыступках. А потым гэтак жа завалаквалі ў машыну. Гэта, канешне, поўная бляха, но вот так было. Яго мамані тады, якая паспрабавала за яго ўступіцца, зламалі палец. Ну, такая гісторыя менавіта гэтага чалавека. Мікола Дзядок, яго затрымалі таксама жорстка, з поўным маскі-шоу, з вылятаннем в вокны, з выбіваннем іх в лістападзе месяца, падкрэсліваю. Гэта прям і уладальнікам жытла праблем даставілі. Яго выставілі былі з заплюшчанымі вачыма і ўсяго в саплях на відэо, дзе заставілі каяцца, што ён такі-сякі, ён вёў вот такую-сякую дзейнасць і т.д. і т.п. Пасля на судзе Мікола Дзядок расказаў, што яго не проста лупілі, а таксама закрывалі в шафу і пырскалі туды перцовым балончыкам. Ну і яшчэ і пырскалі палавыя органы. Такія класныя рабяты у нас працуюць в сілавых органах. Ну, поэтому вот такая песня. У прынцыпе, стрым вельмі доўгім я гэта не думаў рабіць. І все, што я маў сказаць, сказаў. Сейчас паглядзім каменты. Хто там што мне напісаў і спытаў мяне. Так, інтэрактыўны чат.
Здорово, вітаю, Іван Князєв, як ти? Ну, як? Нашмат лепш хотелось бы, но в целом не кепска. Пакуль што в Ереване мне довольно нормально помогают и армяне, помогают некоторые наши, правда, дистанційно. Но вот сканчивается грошики со сбора. Спрабаваў тут открыть банковскую картку. Гэта в Армении складаная задача. Ну, я нават не ведаю, ці варта про это падрабязна расказваць. Хацеў пайти ў дастаўку в Глова працаваць, але ж там трэба мясцовая картка, і вось з гэтым пакуль не сраслось. По гэтаму не ведаю. Цэлка есть яшчэ, цэлка. Не зразумеў пытанне, пра якую тут цэлку. Варыянт праверыць. І калі раптам ты яшчэ тут, патлумач, што ты маеш на ўвазе. Дмитрий Петров, здорово, синяк. Ну да, конечно. Алкаш я такі конкретный, прям бухаю, не просыхаю. Ну вот зараз пьяный, да, вот прям и запотела камера. Ой, не запотела. Шкода. Ну, бывает. Разговаривай нормально. О, вось кого я ведаў. Разговаривай нормально, псина. Які ж ты выдатный человек. Ну ладно, стрим сканчиваю, забаню я тебе пасля. Спачатку зраблю скрин. Барейко, вітанки. Вось кого реально приемно бачить. Ну что, спадарства? Кто-то еще что-то скажите о блогера Сереки. А, да. Во, молодца. Да, выпустили. Садовая квітка. Выпустили, да. Я забыл, просто ён не з тых людей, кого я ведаю асабіста. Не, ну раз бачились, но это ж не серьезно, погодитесь. Его выпустили так. Правда, и Шэры кот, и дзядок. Ну, я не ведаю, наколькі хутка яны смогуць аднавіць доступ до сваіх каналаў. Но я думаю, что гэтыя люди в ближайший час з'явятся в интернете. Тем больше, что наш фонд Байсол был объявил на их сбор не только на этих хлопцев, а на всех, кого выпустили. И я скажу, что наши белорусы собрали нават в 1,5 раза больше, чем было заявлено, собрали за один день. Поэтому я так спадзяюся, что максимум тыдня 2 яны з'явятся в интернете. Ну, калі зноў жа не перашкодзіць ім на здароўе. Ну і в некаторых, як же Мікола дзядок, могуць быць праблемы з легалізацыяй, таму што яго выпустили и депортовали без пашпарта. То есть ён, по сутнасці, в цяперашнім свеце для дзяржав не існуе. Яго як быццам няма. Але ж ён ёсць. И это может быть нехилая проблема. Чудово. Він приїжджав до нас в Україну, бачила його на зустрічі з нашими блогерами, переживала за нього. І він, до речі, так само був затриманий до протестів. Тобто, коли ж його закрили, от уже за 5 років призабив, но да, 9 жніўня. Самі протесты ён, здаецца, калі не памыляюсь, уже не застаў, уже быў за кратамі. Я, до речі, таксама пагартайце плейлісты. У меня есть плейліст «Украина вачыма беларуса». Я пачаў ездить и показывать, что в Украине все не так, как нам рассказывают, еще с 2019 года. Украину люблю. Нават хотел туда переехать жить. Но не вышло. Вышло попасть на Кавказ. Спочатку в Батумі, а потім в Єреван. Что ж, хто ще хоче що спитати в спадарства? Ну, пакуль маўчок.
Калі раптам хто з вас не падпісаны на мой канал, буду ўдзячны, калі падпішыцесь. Дзякую вам за відпаведь, я знаю про ваши мандрыўкі. Таму і падпісалась на вас. Дзякуй вялікі. Што ж, ну, значыць, все, што хацеў, на сёння расказаў. Зраблю пад канец маленькі анонс. Я, здаецца, уламаў расейца дэзерціра на інтэрв'ю, і калі ён прям не забухае і не старчыцца, то заўтра вечарам павінна это інтэрв'ю быць. Буду ўдзячны, калі накідаеце мне альбо в комментах до этого стрима, альбо в публикации с анонсом этого стрима пытание, что вы бы хотели его спытать. Я вельмі долго думал, ці варта этого человека показывать. Пришел до высновы, что варта, чтобы просто лепш разумели и наши, и хто меня глядит, украинцы, что это за люди. Но завтра не будет полновартостное интервью. Я так крышечку раскручу человека на пару-тройку пытанняў. Постараюсь максимум до паўгадзіны. Калі гэта будзе цікава, будуць глядзець, то далей паспрабую раскруціць его уже на нормальное интервью гадзіну-паўтары. Так, гарнай ночы всім украінцам, ціхай, трымаемся, дзякуй. Што ж, гаспадарства, яшчэ раз, калі раптам хто будзе в запіси глядзець, поставьте подобаечки, напишите в комментах что-нибудь. Ці то, что я пытаў, ці хотя бы просто привітанне, прыемна вас бачыць. І пакуль што до завтра. А паслязаўтра я збіраюсь стрым на Голубую мечеть зрабіць. Гэта вельмі унікальны аб'ект в Ереване. Таму гэтыя 3 дні павінны быць все 3 со стрымамі. Все, до пабачэння. Прыемна было с вами маць справы. Доброй ночи всем, а украинцам тихой.